усім. Салют. Лесик, хіба можна так з глядачами вітатися? Ми повинні усіх на бадьорий лад настроювати, а ти потяхаєш. Будеш так вітатися, ми тебе не станемо доброранок брати. Лесик, ти ж більше так ніколи не будеш. Девчонки, вы чего на меня накинулись? А того, что у нас самая ранешняя и бадьорая программа, а ты... Коли б вы цікавилися усім, що у світі відбувається, ви б ведали, чому я позяхаю. Что? Чим-то ми не цікавимося. Ну, Лесик! Я розкажу і вам, і усім глядачам. Сьогодні можна увесь день позяхати, переворачуватися з одного боку на другий і нічого не робити. Быть такого не може. Лесик, ти гэта сам придумал? Специально? Нічого я не придумав. Сьогодні відзначають Всесвітній день ляноти. Ось гэта свято! Тому сьогодні усім лінуватися можна. І навіть потрібно. І для чого такое свято придумали? А для того, каб люди відпочили. Наші глядачі відпочивають на канікулах і вже поспіли набратися емоцій і трошки подрасти. Тому зараз хто хоче, може лінуватися, а хто жадає, може зробити ранішню зарядку і навіть потанцювати. А яшчэ лепш і мультфільм паглядзець. Ну что, протягиваем лінуватися? Я ось лінуватися зовсім не люблю. І не люблю марнувати час. Так що ви лянуйтеся, коли ласка, а я корисною справою займуся. Ти і нечим корисним ніколи не повіру. Кася, поделися своими планами. Може, я потягиваться да позяхать не буду. Лесик, тобі розказувати? Не, я не з вами. Угу. Я-то закрий йому вуші, каб він почуть не мог наші секрети. Кася, рассказывай. Слухай, покуль Лесик лянується, ми можемо першими почитати пошту від наших глядачів. Гэта заўсёды Лесик робив. Ён усе конверты спочатку пералічвае, малюнки раскладае. А ми самі гэтым і займемся. Отпустите меня, я все чув. І листи вам самим читати не дозволю. Ти ж лінуватися вирішив. Не, я вже передумав. Тогда давайте разом читать. Сьогодні добрий урожай на письми. Давайте почнем з листов, які дослали нам нові автори. Яны написали впершиню і правильно зробили. Почнем з малюнка Ганочки Семеновой з агрогородка Русино Барановицького району Брестської області. Ой, який пригожий і смачний малюнок. Колобок сидить на пні і греє свої щочки. Ганочка пише, що їй 7 годов, і вона вельми любить читати. Молодчинка. А мне вельми подобаются малюнки Полины Козловской с города Лиды Грузинской области. Полине только 6 годов, и она праз некалькі дзён пойдзе ў першы клас. Полина дослала нам 2 малюнки. На одним з їх сама дівчинка. А побач яе кот Мурзик, якому 9 годов. Ён вельми подобны на вядомага кота Матроскіна з Простоквашино. А яшчэ на малюнку вы знойдзеце вясёлую чарапаху. Можа, яе клічуць Тартіла? Яна ведае, дзе знайсці залаты ключик. А яшчэ Полинка дослала нам вельми каляровы малюнок лета. Я бачу, што нашы гледачы цудоўна праводзяць свае канікулы. Так наша добрая знайомая Ганочка Сыцевич з города Лунінец Брестской области намалявала свое лето. Яна усе канікулы дапамагала сваім бацькам і сачыла, каб усе кветкі былі паліты. І Віка Злобіч з города Житковича зноў даслала вельмі прыгожы малюнак. Мне здаецца, што Віка глядзела ў акно і бачыла менавіта такі пейзаж. Вялікі ураджай яблык і кветкі. А кветкі на малюнку не чароўныя? Можа, паспрабаваць жаданне загадаць? Віка, адкрый нам сакрэт. Дзякую усім юным мастакам. Чакайце ад нас і часопіса «Рюкзачок» невялікія падарункі. І яшчэ адна ўзнагарода. Цікавы мультфільм. Хто з вас яшчэ жадае лінавацца? Ніхто. А дзе Кася? Няўжо вырашыла трохі адпачыць? Наўрад ці. Гэта зусім не пра Касю. Ось. Кася, гэта ты каму прынесла? Імянінніку. І хто
хто з нас іменінник? Не я. І не я так само. Кого віншаваць трэба? Адгадайце самі. Ён не цацка і не звер. Яшчэ давай падказкі. Не ведаем такіх. Ён вельмі добры і вельмі жадае вучыцца. А як ён выглядае? Таму што я не магу зразумець, пра каго ты гаворыш. А вы здагадаліся? Гледачы здагадаліся. А мы пакуль што не, таму, Кася, давай яшчэ падказкі. Ён маленькі з вялікімі вушамі. Я ведаю, хто сёння іменіннік. І я, здаецца, таксама. Калі ведаеце, адказвайце. Лесік, давай разам. Чабурашка! Правильно? Правильно! Сёння, 20 жніўня, лічыцца днём нараджэння Чабурашкі. Гэтага персонажа любяць і дзеці, і дарослыя ва ўсім свеце. А прыдумаў яго дзіцячы пісьменнік Эдуард Успенскі. Я вельмі люблю мультфільмы пра Чабурашку. А я раю перачытаць усе гісторыі пра кракадзіла Гену і яго сябра Чабурашку. А у мяне такой кніжкі няма. Затое яна ёсць у дзіцячай бібліятэцы. Усім раю даведацца, дзе знаходзіцца бліжэйшая бібліятэка і запісацца ў яе. Кася, калі хочаш, пойдзем разам. Адразу пасля добраранка? Дамовіліся. А зараз час паглядзець новы мультфільм. Давайте. Так, на гэта не забыцца. А, вось яшчэ, што я ўспомніла. Піятачка, што ты там записываешь? Усё, што я хачу паспець сёння. Малайчына, і я так раблю. І ўсё паспяваеш? Я гляджу ў такі спіс і ні на што не забываюся. А у цябе запланавана схадзіць са мной у бібліятэку? Вядома, першым пунктам. А пагуляць са мною баскетбол? Другім. А навучыць мяне заплятаць прыгожыя коскі? І гэта ёсць. А дапамагчы мне склеіць мадэль самалёціка? Абавязкова. Піятачка, у цябе неправільны спіс атрымліваецца. Чаму гэта? Я записываю самыя неабходныя справы. Ты нам з Лесікам увесь час будзеш дапамагаць. А чым ты сама хочаш займацца? Вы ж мае сябры, так? Так. А мне вельмі падабаецца праводзіць час з самымі сапраўднымі сябрамі. З сапраўднымі сябрамі можна і ў кругасветнае падарожжа адправіцца. І сакрэтамі падзяліцца. А чым больш часу я праводжу з вамі, тым мне цікавей. І нам таксама, Піятачка. Сябры, а як вы праводзіце час са сваімі сябрамі? І ці многа у вас сяброў? Пра ўсё нам напішыце. Адрас памятаеце? 220 114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9, праграма «Добраранак». Ці можна скарыстацца электронным адрасам добраранак.tv@gmail.com. І давайте дамовімся пра наступную сустрэчу. А яна адбудзецца заўтра зранку У нашым добраранку! Не праспіце.